Отца и Сына, и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, помолимся подчас этой святой мши за померлую Ядвигу Поконечную 3 годы после смерти, за померлую Еву и Карла Аланкович и усіх померлых семей Ланкович и Жижич. Щиро просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, навученный Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни в наших сердцах Дух Твоего сыновства, каб мы могли отрымать обещанную спадщину праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першої книги Владарства. У тыя дні пайшоў Ілля ў пустыню на адлегласць аднаго дня дарогі і, прыйшоўшы, сеў пад адным з кустоў ядлоўцу і прасіў смерці сабе. І сказаў: «Хопіць ужо, пане, возьми маё жыццё, бо я не лепшы ад маіх продкаў». І лёг ён і заснуў. І вось анёл дакрануўся да яго і сказаў яму:
Устань і еш. Ілля глянув, і вось каля ягонай галавы была печаная аладка з бан вады. Ён з'еў і выпіў, і зноў заснуў. Але анёл пана другі раз вярнуўся, дакрануўся да яго і сказаў: «Устань і еш, бо далёкая дарога перад табою». Ён устаў, з'еў і выпіў, і, падмацаваўшыся гэтым пасілкам, ішоў ён 40 дзён і 40 начэй да Божай гары Гораб. Гэта Слова Божае. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Благословляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа моя, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Узвялічвай Пана са многой, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Анёл Пана берагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, не зневажайте Святого Духа Божага, яким вы запечатаны на день откуплення. Усякая горыч і раздражнення, і гнев, і крик, і блюзнерство няхай будуць выдалены ад вас разом з усялякаю злосцю. Вы ж будете адзін да аднаго лагоднымі, милосерднымі, даруйце адзін аднаму, як і Бог у Христе дараваў вам. Дык вось, наследуйте Бога, як дзеці умілаваныя, і паступайце ў любові, як і Христус полюбіў нас і аддаў сябе за нас, як дар і ахвяру Богу на прыемны пах. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я хліб живий, який зійшов з неба, каже Пан. Коли хто буде їсти хліб гэтый,
Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час абурыліся на Езуса юдэі за тое, што ён сказаў: «Я хлеб, які сышоў з неба». І казалі: «Ці не Езус гэта, сын Юзафа, бацьку якога і маці мы ведаем, як жа ён кажа: «Я сышоў з неба». Езус сказаў яму адказ: «Не абурайцеся між сабою. Ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Айцец мой, які паслаў мяне, не прыцягне яго. І я ўваскрашу яго ў апошні дзень. У прарокаў напісана: усе будуць навучаны Богам. Кожны, хто чуў ад Айца і навучыўся, прыйдзе да мяне. Это не значыць, што хтосьці бачыў Айца, толькі той, хто ад Бога бачыў Айца. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Я ёсць хлеб жыцця. Айцы вашы елі манну ў пустыні і памерлі. А гэта хлеб, які сыходзіць з неба, каб той, хто ёсць яго, не памёр. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, сёння у Евангелии вельмі часта сустракаецца слова «хлеб». Чаму Христос ужывае, і даволі ў Евангелии святого Яна часта ўжываецца гэта слово, чаму Христос гэта ўжывае. Ён дае зразумець народу, што як хлеб патрэбны для жыцця цела, так ён, Христос, патрэбны не толькі для жыцця душы і цела, але і для жыцця вечнага, для жыцця гэтай зямлі. Паглядзіце, як цікава мы, калі назіраем, што Христос гаворыць. Ён гаворыць, што ён цэнтр усяго. Кажа: «Не абурайцеся між сабою, ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Айцец мой, які паслаў мяне, не прыцягне яго». Бачым, трэба прыйсці, Айцец нават прыцягне яго і пасылае да Хрыста, таму што через Хрыста, праз Хрыста, з Христом і ў Христе. Далей, кожны, хто чуў Айца і навучыўся, прыйдзе да мяне. То есть усе будуць скіраваныя да Хрыста. Усе народы скіроўваюцца да Хрыста. Сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Поэтому наше хрысціянства ў каталіцкім касцёле хрыстацэнтрычнае. Што гэта значыць? Усё сцэнтравана на Хрысце. Нават у касцёле. Касцёл – это не толькі касцёл называюць, это храм Божий. Чаму храм? Таму што тут ёсць алтар. Таксама бачылі, былі сінагогі за часоў Езуса Хрыста. У сінагогах не было алтароў. Алтар толькі быў у святыні. Адзін алтар быў. І ўсе ішлі на гэты алтар складаць. Калі Христос размаўляў з самаранкаю, самаранка гаварыла: «У нас ось на гэтай гары алтар, мы тут аддаём хвалу, а вы, юдэі, ходзіце ў Иерусаліме». А Христос гаворыць: і на гэтай, і ў Иерусаліме паўсюль будуць аддаваць хвалу Пану Богу Всемагутнаму. Христос устанавливае новую ахвяру хлеба і ахвяру віна, з чаго становіцца цела і кроў Христа. І тут далей вось эта ідэя, цікавая ідэя, якую Христос гаворыць. І гэта ўсё адбываецца тут на алтары. Але касцёл, храм, мы прыходзім у храм, каб сустрэць Христа. Таксама, і можам сказаць, мы можам сустрэць Христа там дзесьці яшчэ, але таксама і ў храме мы сустракаем асаблівым чынам Христа. Там дзесьці яшчэ мы не можам прыняць найсвяцейшае цела Езуса Христа. Бо, прыходзячы ў храм, мы прынимаем Христа, яго вобраз, і прынимаем Христа, яго цела. Вобраз, што значыць вобраз? Мы тут заўсёды бачым образ Христа, і образ Христа заўсёды знаходзіцца ў нашых домах, абразы, іконы. Чаму абразы, іконы знаходзяцца ў нашых дамах і чаму мы ушаноўваем? Калі мы паглядзім на 6-ю стацыю крыжовага шляху, вы там паглядзіце, яна ось там крайняя вісіць на этой сцяне, што вы бачыце на этой стацыі? І як эта стацыя называецца? Вероніка, святая Вероніка выцірае твар Езусу Христу хустаю такой, да? Это библейный факт, это не придуманный, библейный. И Христос
пакідае на гэтай хусце сваё аблічча, образ свой, сваю выяву пакідае. І як бы зазначае, што я з вамі, вось мой вобраз з вамі, прыпадобнівайцеся да майго образа церпячага Хрыста, які мы бачым на крыжы, образа уваскрослага крыжа, які бачым мы на гэтым абразе. І вобраз міласэрнага Хрыста, які часта мы бачым вось на образ Езу давяраю табе. Калі пан Езус аб'явіўся сястры Фаўстыне, ён загадаў, каб намалявалі гэты абраз. Каб абраз быў, і каб абраз быў абавязкова, хоць які быў у касцёлах, бо праз гэты абраз таксама атрымоўваем ласку. Калі святой Маргарыце Алякок у канцы 17 стагоддзя 1600 пан Езус аб'явіўся у такім образе найсвяцейшага сэрца, ён прасіў, дзе у домах будуць ушаноўваць гэты вобраз, і найсвяцейшае сэрца буду благаславіць. То есть Христос хоча быць прысутны сярод нас нават у сваім абліччы. Ахтурынская плашчаніца. Ось тая выява з хусты святой Веранікі, яна захавалася да сённяшніх дзей у касцёл. Ёсць у Італіі ў адным з касцёлам, і даследаванне рабілася. І калі наклалі, напрыклад, на вобраз турынскай плашчаніцы, сашлося, кажуць, усё, вобраз з гэтай хусты і турынскай плашчаніцы сашоўся адзін у адзін. Адзін у адзін сашоўся. Мы, конечно, касцёл каталіцкі не гаворыць, што гэта 100%, ён гаворыць выява з турынскай плашчаніцы. Чалавек з хусты святой Веранікі. Таксама, усе разумеюць, што гэта Христос, але гэта заўсёды для нас, хоць нейкая яшчэ з'яўляецца таямніца. Мы глядзім на Хрыста. Таксама, гледзячы на Хрыста, мы пазнаем Яго веру. Ён дае нам сябе пазнаць праз што? Праз Слова Божае. Мы сёння чытаем, ён гаворыць пра сябе, што ён хлеб, які зышоў з неба. Бярыце і ешце, кажа сваім апосталам, рабіце гэта на маю памяць, чыніце на памяць маю. Бярыце, піце, гэта праліваецца за вас дзеля адпушчэння грахоў. Христос неаднаразова ў Евангеліі святога Яна кажа, хто не спажывае майго цела, не п'е маю кроў, не мае жыцця вечнае. А сёння глядзіце, што гаворыць. Хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Далей, я ёсць хлеб жыцця, айцы вашы ели манну ў пустыні, памерлі, а гэта хлеб, які сыходзіць з неба, каб той, хто есць яго, не памёр. Паглядзіце, я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці гэты хлеб, будзе жыць вечна. Будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету. То есть чалавек будзе жыць вечна, і гэта будзе для жыцця свету, пакуль мы прыходзім і спажываем хлеб анёлаў, хлеб эўхарыстычны, будзе жыць вечна гэты свет. Дарагія браты і сёстры, бяда, калі не будзе магчымасці спажыць гэтага хлеба. Не можа звычайны чалавек даць гэтага хлеба. Трэба, каб быў святар. Бо святарства заўсёды ідзе ад часоў Езуса Хрыста. Першыя апосталы рабілі рукапалажэнне, яны прызначалі, рукапалагалі, малілі Духа Святого, каб Дух Святы сышоў на тых ці аддзельных людзей, каб захаваць вось гэтую сукцэсію альбо пераказ апостальскі. І пераказ апостальскі захоўваўся да сённяшняга дня. Я, напрыклад, ведаю, хто мяне пасвяціў, святары, які біскуп. Гэты біскуп ведае, які біскуп яго пасвяціў. І калі мы ідзем, вось, паступова мы даходзім да самого Хрыста. Да самого Хрыста. Вось, праз гэтыя стагоддзі, тысячагоддзі мы даходзім да самого Хрыста. І пагэтаму таямніца Еўхарыстыі заўсёды адкрываецца ў касцёле каталіцкім. Таямніца цела і таямніца крыві Хрыста. Гэта шлях да вечнага жыцця. І мы гэта ведаем, бо гэта дае нам магчымасць лепей і глубей пазнаць і нашу веру, і Божая ласка, бо таямніца цела Хрыста – гэта Божая ласка. А ласка Божая нам для збаўлення вельмі неабходная. І вось гэта мы павінны ўсвядоміць. І гэта нам дапаможа лепей глыбець і зразумець сэнс неба. Бо неба патрэбна кожнаму з нас. І мы ідзем да неба, дзякуючы веры і дзякуючы Божай ласцы. Мы ідзем да неба, мы ідзем да Бога. Мы не можам гаварыць, ой, хоць бы дашоў да чыстца. Не, дарагія браты і сёстры, заўсёды бярем
і кажуть, вышэй, мы ідзем до неба, можа прыйдзецца прайсці праз чысцец, бо нішто не святое, нішто не чыстае, як сказано ў Святым Пісанні, не можа стаць перад Богом. Каб стаць перад Богом, трэба быць абсалютна святым, абсалютна чыстым. Святая Кацярына Сіенская говорила, Бог показал ей руку свою, и она млела, и говорила, я хочу быть там, где Божья рука, хочу быть у тым небе, мне ничто гэтая земля, не лічится передо мною гэтая земля. Бог открыл нават гэтай святой такую великую таямніцу, даў ёй магчымасць убачыць, як люди терпяць у пекла. І она говорит, калі Езус ёй открыл гэтую магчымасць, калі она паглядзела, сказала, что Езу, а чаму існее пекла? Можа, каб лепей пекла не існавала зусім? Пан Езус, знаете, так я, калі чуў такое, я здзівіўся, чаму так. А Езус сказаў, а души, которые у пекле, яны самі хочуць, каб існавала пекла. Бо яны самі туда ідуць. Бо яны самі добровольно выбралі гэты шлях у пекла. Самі добровольно, яны выпадкова туда не попали. Яны ўсе туди попали добровольно. У чалавека есть яшчэ апошняя хвіліна, калі чалавек памірае, калі душа разделяется от тела, у чалавека яшчэ ёсць хвіліна, калі ён можа быць на стороне Езуса, і Езус прапануе яму быць на яго стороне. Прапануе, але чалавек, бачачы сябе самого, ён сам выбірае, і гэта канчатковы выбор для кожнага чалавека. Канчатковы. Я вам уже оповедал про так называемую историю, которая называется «Лист с пекла». Коли до одной сяброўкі, это читал такое довольно цікавое оповедание, сяброўка была монашкою, и вот однойчы, коли она спала, отрымала такое письмо, ей бы як наяве было, и коли почала читать, она убачила почерк своей сяброўки, где было так и написано как бы огнем, где она поведомила ей, что она померла у дорожно-транспортным здарэнні і атрымала пекла. Яна смяецца, яна праклінае, яна ўсяляк гаворыць на тых, хто ў небе, з такой жалем таким, што яна тут апынулася. Хоць яна была так званаю ў кавычках каталічкай, час от часу хадзіла до касцёла, час от часу нават да споведзі хадзіла, але такое была летняю, не веруючая, не то веруючая, не то не веруючая. И она так рассказывает и говорит, там великая, цікавая история такая, этого лист с пекла. И в конце она говорит такую историю, что когда это было в неделю, я выехала, треба было идти до костела, помолиться, але я выехала, не хотела, я хотела поехать на озеро, там побыть, посидеть, отпочить, як кажа, и по дороге потрафила у аварию. И когда я помирала, уже душа моя разделилась, такое пытанне прагучала, цікавае пытанне. Ці хацела бы ты быць сёння на святой імшы? И я сказала, не хотела бы. То есть гэтым самым адраклася ад сустрэчы з Езусам. У святая імша гэта сустрэча з Езусам Христом. Сустрэча ў слове яго, сустрэча ў Эўхарыстыі, сустрэча ў святару, сустрэча ў супольнасці, бо дзе 2-3 сабраліся, я сярод іх. Христос есть у Найсвятейшей Евхаристии, я это говорил вам неодноразово, живы присутный. У Слове Божьем присутный Христос, и подчас Евхаристии у святару так само присутный Иисус Христос, бо святар складає так само сам себе у ахвяру на алтарі гэтым. І бачым, як чалавек адрокся ад святой імшы, гэтым самым адрокся ад неба, адрокся ад Иисуса Христа. Не пошел за им, заўсёды выбор за нами. Поэтому не здарма, як я уже казал неодноразово, мы молимся, коли просим молитву, читаем Богородичную молитву, Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. У хвилину смерти, хвилина смерти – это самая такая отказная хвилина, это экзамен всего нашего человечего життя, экзамен наших поводин, экзамен наших слов, экзамен наших учинков, экзамен усяго, бо мы тады осуждаем не Христос, Христос толькі скіровує на нас, а мы осуждаем у свете Его позірка сами себе, дорогие браты и сестры. Это важно. Матка Божия, поглядите, чему мы ушановуем образ Найсвятейшей Панны Марии, так само.
А святая, я так само про гэта гаварыў, а калі анёл Габрыэль прыйшоў да Маткі Божай, ён сказаў ём: благаслаўлёная ты паміж жанчынамі. Благаслаўлёны, ён сказаў: вітай, Марыя, поўная ласкі, пан з табою. Прывітаў анёл Габрыэль. Святая Эльжбета сказала: благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння твайго. Затым, калі мы далей чытаем, Матка Найсвяцейшая гаворыць: з гэтай пары будуць благаслаўляць мяне усе пакаленні. То есть, калі анёл Божий, калі святая Альжбета, калі сама Найсвяцейшая Богородица, і ўсё напісана ў Святым Пісанні, кажа нам таксама не толькі праслаўляць, але, можам сказаць, узвялічваць яе, лічыць благаслаўлёнай, самай выбранай, то хто мы такія людзі, якія мы адракаемся часамі праслаўляць Найсвяцейшую Богородицу? Хто мы такія? Ці ж мы большыя за Святое Пісанне? Ці ж мы большыя за Бога, за анёла Габрыэля большыя, якія праславіў Найсвяцейшую Матку Божую? Ці ж мы большыя за святую Альжбету? Ці ж мы большыя за саму Марыю? Мы калі молімся, мы узіраемся ў образ Маткі Божай. Пару дзён назад я магу засведчыць так, молячыся, ружаняць, сядзеў, глядзеў гэты образ, як лёгка было маліцца. Мне думкі ніякія не прыходзілі пастароннія. Сканцэнтрыраваны ў гэты образ, у узвялічэння ў гэтым образе Найсвяцейшай Богородицы ні адна думка, ніякая, якая, кажуць, адвлікала ад малітвы, не прыйшла нават. Бо так прыходзіць, поэтому у касцёле есть образы, поэтому і дома есть образы. Тоже, як молімся, мы стараемся маліцца каля образа, стараемся, каб гэты образ быў перад намі, тады канцэнтрацыя больша. Ай, ксёндз, я не магу маліцца, не магу сканцэнтрыравацца, бо як сяду маліцца, думкі на образ трэба паставіць, крыжык трэба паставіць, глядзець на пана Езуса. Поэтому пан Езус оставіў святой Вероніке свой образ. Не просто так, оставіў святой Вероніке, каб мы канцэнтрыраваліся на ім, цэнтрыраваліся на яго образе, цэнтрыраваліся на Езусе Христе, каб нас гэты свет не адвлікаў. Нездарма гаворыць, калі мы глядзім розныя карцінкі, ад той карцінкі заражаемся. Калі ад карцінкі Христа мы заражаемся Богом, то ад карцінкі рознай брыдкай мы заражаемся д'яблом, дорогие браты и сестры. Это нормальная з'ява. Поэтому павінны глядзець, што мы ў жыцці любім глядзець. Вось, таму глядзіце яшчэ, каб калісьці, як зыдзем з гэтага света, на гэта не ўглядаліся праз усю нашу вечнасць. Вось гэта было бы небяспечна. Поэтому нехай сённяшняя Евангелие дапаможа нам і паглыбіць веру, якую мы паглыбляем з дапамогай Святога Пісання, катэхізма. Што такое катэхізм? Катэхізм – это Святое Пісанне, але вось там тэзы, якія выбраныя са Святога Пісання, тэзы, якія мы павінны ведаць, тэзы, дзякуючы якім мы усвойваем нашу веру, напрыклад, 10 Божых запаведзей, 5 запаведзяў касцёльных, галоўныя праўды хрысціянскай веры, грахі, галоўныя грахі супраць Духа Святога, учынкі міласэрнасці, якія мы павінны чыніць. Там такімі тэзамі напісана, але гэта ўсё ўзята са Святого Пісання, не ўзята там дзе-то сядзеў ксёндз які-небудзь і прыдумаў. Это ўсё са Святого Пісання. Поэтому карыстаемся. Гэта напісана ў кніжках, у малітоўніках. Ці мы прачыталі хоць бы раз у тыдзень гэты катэхізм, кароткі катэхізм, які мы павінны ведаць на памяць. Бо гэта тэзы, дзякуючы якім мы жывем, галоўныя праўды хрысціянскай веры, што ёсць адзін Бог. Бог один, але ў трох асобах, Отец, Сын и Дух Святый, Сын Божий стал человеком, помер на крыже для нашего избавления. Душа людская несмяротная, ласка Божия необходная для избавления. Это основное, что мы повинны ведать, и как быть христианином. Пусть это важно, поважанные. И поэтому жадаю каждому из нас лепей и глубей поглублять нашу веру. Читать Святое Писание, захвочваю глядзець на Христа. Калі мы бачым Христа у другім, Христос сказаў: у кожным чалавеку, у кожным бліжнім я ёсць. Мы бачым Христа. І калі мы углядаемся ў чалавека як у образ Христовы, мы адпаведна паводзім і ў нашых думках, у нашых словах да чалавека, як да образ Христова. А калі глядзім на чалавека, я не ведаю, як на каго, як нас там яшчэ, можа, зневажаючым мы глядзім на гэтага чалавека. Гэты чалавек для нас
просто, можа, ніжэйшы гэты чалавек. Паглядзіце, што створыцца навокал. Поэтому адэтуль забойства. Вы бачыце у чалавеку жывёліну. І паглядзіце сёння, што робіцца ў свеце. Чалавек пераўтварыўся ў жывёліну, якога можна рэзаць, перарэзаць органы і так далее і таму падобнага. Што гэта, а забываюць, што гэта чалавек, што душа не смяротная, што гэта тварэнне Божае. Тут пытанне заўсёды паўстае. Муж, жонка, як глядзіць муж на жонку, ці глядзіць невядома як, а гэта ж тоже вобраз Езуса Хрыста. Муж гэта тоже вобраз Езуса Хрыста. Калі мы так адзін аднаго зневажаем, бяда, і сем'і так развальваюцца. Каго мы бачым, хто перад намі? Вось тут мы павінны задумацца, паважаныя. Христос – цэнтр. І тое, што кажа Христос, праўда. І мы павінны слухаць яго, і тады будзем мы жыць, і атрымаем жыццё вечнае, і гэты свет будзе жыць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага. Собранные у імя Иисуса Христа, маем надею, что наши супольные молитвы, якія цяпер узносім до Бога Отца, будуть выслуханыя. Молімся за святого Отца, за біскупаў і прэзбітэраў, каб яны вялі ўсіх вызнаўцаў Христа да еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Евангелие Христа, яны заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб яны паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Молімся за нарашоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання яны праслаўлялі Бога за яго дары і заўсёды былі верныя яму. Цябе просім. Молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся яе выконваць. Цябе просім. Прошу Бога Всемогутного за померлую Ядвигу Поконечную, за померлых Еву и Карла Ланковича, всех померлых семей Ланкович и Жижич. Нехай Бог Иисус Всемогутный, отмывший их у своей крови, ведя в небесной радости. Тебе просим. Я молюсь за всех ахирадаўцаў наших, будаўніцтва костёла нашего, всех справ, які мы робим при костёле. Нехай Пан Бог благословляє им.
Я молюся так само за всіх людей, які приходять допомагати нам на раскопках нашого старого костела. Ось, гэта такая для нас радасць, но радасць таго, што мы ўбачылі браму-званіцу, якую разбурылі яшчэ ў 20-х годах, якую будавалі нашыя прапрадзеды. І гэты касцёл, які быў бестыяльскі знішчаны, але які устаяў, дзе фундаменты устаялі, частка сцен устаяла, а полностью падвалы захаваныя, толькі самыя тыя своды верхнія развалены, але так велічыня на велічыну гэтых сводаў усё устаяла. І што можа таксама быць такой вялікай дапамогай, каб, напрыклад, аднавіць капліцу, каб яна ўзносілася зноў над устолбцамі, і туды мы перенесем нашага святого Фабіяна, няхай ён хацеў там быць заўсёды, і вось мы якраз раскопваем тое месца, дзе ён знаходзіўся калісьці, пакуль яго не схавалі. Гэтаму я буду вельмі ўдзячны, хто будзе прыходзіць, дапамагаць нам у раскопках, дапамагаць нам у гэтых справах. Там працы вельмі многа, хоць не толькі там трэба быць цэлы дзень, ну на час, на два можаш прыйсці, як маеш час, чалавеча рана ці вечарам, там заўсёды ёсць хтосьці, хто скажа, што трэба рабіць. І няхай Пан Бог благаславляе ўсім, хто Познать нам волю Твою, Пане. Хочем жить поводле слов Твоих. Вместе любимый был мизерным, марный, в темры без Тебя блукаем, шлях нам освяти. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою небе разом, Твою величие, могутность вечно обхвалить. Молитеся, браты и сестры, об мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, прими ласкаво дареги Ты сам уделил костелу и своей эмоцию перемени их у сакрамент, який дає нам збавлення праз Христа Пана нашого. Аминь. Паган з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Условим их на погадам. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Правды годно это и справедливо, слушно и збагавенна. Каб ми завсюди всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче всемогутний, вічний Боже, праз Христа, Пана нашого. И Он своим народжением с Девы Марии одарил человечество новым життем. Своєю мукою знищив наші грехи. Повстанням з мертвих дав нам уділ у житті вічним. А взиходячи до Тебе, Ойче, отчинив нам брами неба. Тому з анgelами и святыми мы обвещаем Твою хвалу разом с ними, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей.
Боже, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоции Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно сбираешь народ свой, как до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности з усім Костелом перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Христе, Сыну Бога живого, змилуйся надо мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так само Його цудовне воскресіння у небо в шесті, чекаючи другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего Костела, і прийми його як ахвяру, якою Ти пожадав бить умилостивлений. Дозволь, каб ми, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами, Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром, и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры, любови, костел Твой, який пилигримуй на земли, со слугой Твоим, папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер и всех, кто у ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсюди радоваться Твоей хвале праз Христа Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого вся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Устаньте. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня
Тебе, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані до всіляка неспокою, чекали исполнення щасливої надії пристя Збавці нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, прощу мне, зважай на грехи наші, але на віру Костюла Твоєго, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волею, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с духом твоим. Супокой с тобою. Багаранку Божий, ягаки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Багаранку Божий, ягаки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Багаранку Божий, ягаки береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, аб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Хлеб, який я дам, гэта цело мое, якое ахвярую за жыццё свету. Каштуйте і глядите, який добрий пан. Каштуйте і глядите, який добрий пан. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсюди на моїх устах. Пана буде ханариться душа моя, нехай чують гэта покорныя, і нехай веселяться. Каштуйте і глядите, який добрий пан. Каштуйте і глядите, який добрий пан. Усвеличивай со мною Пана, будем узвышать ім'я Його разом. Я шукав Пана, і Он почув мяне, і ад усіх погрозаў визволив мяне. Каштуйте і глядите, який добрий пан. Каштуйте і глядите, який
знають сораму. Ось нещасний покликав, і пан його вислухав, і уратував його, а до всіх ягоних бідав. Каштуйте і глядіть, який добрий пан. Каштуйте і глядіть, який добрий пан. Аньом пана берегає тих, хто його боїться, і визволяє їх. Покаштуйте, убачте, який добрий єсть пан. Щасливий чоловік, який на його сподяється. Каштуйте і глядіть, який добрий пан. Каштуйте і глядіть, який добрий пан. Кожний день подає мені сили, пісні славлю Його, бо со мной ягодная милость, и Он мой спасся, я крочу с Ним, Бог моя сила, я не один. Кожний день подає мені сили, пісні славлю Його, бо со мной ягодная милость, и Он мой спасся, я крочу с Ним, Бог моя сила, я не один. Молимся. Боже наш Отче, нехай уделу святой коммунии дать нам збавлення і умацує нас у світлі Твоєї правди. Праз Христа Пана нашого. Аминь. Святий Архангеле Михайле, бережи. Хотя, коли ласка, дорогие браты и сестры, 14 жнивня середа, успомин святого Максимилиана Кольбы, презбитера и мученика. 15 жнивня четвер урочиста сьогодні взяття на святейшей Панны Марии. Святая мша у столбцах у 9 и в 19:15, 20 ось так, в Новом Свержне 18:00. В этот день отбывается освящение зёлок, это значит, можно такие травы лечничие, кветки, там яблочко, грушу якусь, что ось такие плоды этой земли, этого года принести для освящения. Это специальный такой день. Завтра святая мша у нас будет в 19:00. У авторок, середу и пятницу у 9:00. Вот, у субботу у 9 и у 19 будет. У неділю, як завсёды, ад седа, ёсць капліца ў гонар святого Роху, 16 числа святого Роха, але мы перенесли гэта на суботу. Попросили о 15 гадзіне, ад седа запрашае, распачынаецца наша урачыстасць ад крыжа на пачатку ад седы, працэсіі праз усю вёску з малітвамі і праслаўленнем Бога праз заступніцтва святого Роха. А затым вяртаемся ў капліцу, у капліцы адбудзецца святая мша, і там далей такая пэўная праграма есть. Таксама ад седа заўсёды частуе ўсіх, хто прыехаў на гэтую урачыстасць. Я хочу шчыра падзякаваць вам
за ваши ахвяраванні на працы добраўпарадкавання касцёла. Мы закончили обкладывать ганок, то есть уваход, галоўны уваход обложили, цалкам обложили гранітам. Даволі так добра зрабілі майстры. Ну, конечно, яшчэ трэба рабіць, за што трымацца, поручні, якія зрабіць трэба таксама. Ну, яшчэ там троху той працы выдаткаў ёсць, яшчэ трэба ўсе астальныя крыльца будзем абкладваць ужо потом. Галоўнае вось гэта зрабілі. Цяпер вядуцца працы па алтары. Што там будзе на версе, як вы знаеце, я ўжо гаварыў, там будзе вітраж такі даволі вялікі. Ось там у нас где-то трохугольник, так. Там будет витраж, заказана витражная рама, такая, витраж сапраўдны будет. Это вот у нас муляжи, это 3D, а там будет ручная работа, да. Тут это, але это тоже мастацкие, не то, что так это зроблено, як умели, это робили мастаки. Потом переносили это на компьютер, переносили на это. Потом калісьці, калі ўсё добра, можна на падставе гэтага зрабіць нармальныя вітражы. Вось на ўсе гэтыя вокны, вось з гэтых вод, усяго, што бачыце, яны там могуць пастаяць, там, яны даюць гарантію на 10 год. Паглядзім, сколькі год будзе гэта ўсё. Потом выцвітае, ці не выцвітае, ну, паглядзім. Гэта такія... Але яно прыгожа выглядае, ну, нам... Можно будет потихоньку, раз у год, один у год витраж новый робить. Але тут будет сапраўдны витраж и будет еще вось частка вось алтара и еще вось над этой образом, еще другая частка алтара готычного, довольно пригожа, вырезаны, заплачено зараз по золотам мы купили сусального золота, как позолотить, вот так само пригожа. Працуюць, ну, обещают, что здесь вот на этой неделе все завершить и мы змонтуем, только можно витраж не ўсё успець змантавацца, але вось поедем у панядзелак, завтра выедуць привезці, поедуць за сцяклом вітражным, привязуць, там тоже ахвярадаўца знайшоўся, каб заплаціць за гэтае сцякло, вітражнае шкло, оно каштуе даволі так, ну, на гэты кавалачак $2000 амаль што. То есть дороговатая, ну, что зробіш, жизнь дорогая такая, ужасная, хочешь пригожа плати. Вот, поэтому так троха есть работы такой, знаете, для упрыгожання касцёла будем стараться нешта зрабіць. До 31 числа будет освячение нашего касцёла, пакуль усё ў планах, нічога не меняется. Вось. Ну, але мы таксама распачалі 8-го у дзень святого Доміника, откопали каплицу святого Доміника. Якраз случайно вышло, я не специально, не хотел. Не подлічваў, а потом, як паглядзеў, дык сёння ж святого Доміника, оказывается, а мы откопали каплицу святого Доміника, да. Вось, откопали, поглядели, что, ну, як я уже узгадаў, что нормальная ситуация, что можно будет залить плиту такую, и уже будет подвал, и все уже будет готово только сверху робить каплицу. Добра, захаваліся добра захаваліся фундаменты касцёла, добра захаваліся, поэтому, ну, меркуем, что, ну, не знаю, еще сегодня приедут люди, а так само будут глядеть, завтра приедут, будут глядеть, учора глядели, кажут, все пока глядели, будут говорить свое потом. Дякую, хто приходив, каб раскопки вели, нехай пан Бог благословляє. Я вельми вдячний, що так приходили, старалися, потому что копанины много. Якраз мы копаем той место, той покой, где знаходились колись реликвии святого Фабіяна, коли його сховали. Это реликвии, якраз в этой покой мы зараз выкопываем. Там, где были так само похованные служки, тыя фундаторы костела, ну, не ведаем, что там засталося, треба выкопать, поглядеть. Сам покой и поглядеть, что там, як есть у тым покоі. До конца месяца необходимо прибрать прикостельную территорию. На апошнім тыдні месяца треба будет скосить траву, навести чистыню в костеле. Рыхтуемся до консекрации. А зараз примите Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый.
Ідзіце ў супакоі Христа. Дякую. Фобіяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фобіяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фобіяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего, отца Фабіяна, заступника Столпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь.